У ім'я Ісця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на гэтай Еўхарысты, на гэтай святой мшы. У асаблівы спосаб сёння хочам прывітаць сярод нас вялікую скаўцкую сям'ю нашай парафіі, тут Мінска таксама. Усіх тых, хто таксама з намі злучаецца ў онлайн-трансляцыі у розных мясцовасцях Беларусі. Хочам супольна разам стварыць гэтую сям'ю поўную малітвы, даверу Пану Богу. Хочам супольна разам скласці на гэтым алтары все тыя нашы штодзённыя справы, таксама справу развіцця гэтага руху скаўцкага, каб як мага больш маладых людзей, дзяцей таксама захапілася і разгарэлася гэтай такой фармацыяй, педагогікай скаўцкай, якая дазваляе пазнаваць Бога, пазнаваць гэты сусвет, самого сябе і жыць у гэтым усім у гармоніі. Яны, як супольнасць парафіяльная, таксама прыходзім, каб скласці на гэтым алтары палёвым такім у гэтым часе, які мы перажываем усе ты нашы справы штодзённыя. Напэўна, кожны мае свой досвед у гэтым часе пандэміі, можа, хвароба кагосьці блізка, чи самого сябе. Можа, якісь іншыя справы, страту працы, тыя клопаты, якія дакрануліся да нас усіх. Хочам скласці гэта на алтары, ведаючы, што Езус з мёртвых паўсталы ніколі не застаецца глухі на просьбы сваіх вернікаў, сваіх сяброў, бо так ён нас і называе: вы сябры мае, калі прынимаеце маё слово, калі напаўняецеся іх. І сённяшняе слово Божае, літургія слова, якую мы пачуем, за кожным разам дзесьці вось гэту праўду асаблівы спосаб падкрэслівае. Яна годна ўдзельнічаць у гэтых святых таямніцах. Станем на пачатку ў праўдзе перад Богам і перапросім Яго за ўсе нашыя грахі і правіны. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога наша. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі
залишається, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищайший, Єсу Христа, з Духом Святим ухваляє Бога Отця. Амен. Эту святую мшу отправляем в наступных интенциях. Отец Владимир молится дары життя вічного для помилу святой памяти за Ядвигу, Теофилию, Ивана, Владислава и Софию. Я эту святую мшу отправляю в интенцию всей нашей парафии, modlячи в потрібних ласках, зростанню віри, умилуванні Святого Писання, а так само довіраючи всі справи, якими в щоденному житті живуть. Молимся. Боже добрий Ойче, ховай завсюди сям'ю Твоїх вірних, отуляй нас своєю опекой, бо всю надію ми складаємо на небесную ласку. Праз Пана наша Єзуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. У тыя дні, калі колькасць вучняў павялічвалася, эліністы пачалі наракаць на габрэяў, што яны забываюць пра іхніх удоваў у штодзённым служэнні. Тады 12 склікалі ўсіх вучняў і сказалі: «Нягожа, каб мы занядбалі Слова Божие і служылі пры сталах. Таму, браты, выберыце з вашага ліку 7 мужоў добрай славы, поўных духа і мудрасці, якім даручым гэтае служэнне. А мы ўвесь час будзем трываць у малітве і служэнні слова». Спадабалася гэтая мова ўсёй грамадзе, і абралі Стэфана, мужа поўнага веры і Духа Святога, і Філіпа, і Прохара, і Маканора, і Тымона, і Пармена, і Мікалая Празеліта з Антыёхіі, якіх паставілі перад апосталамі. Яны, памаліўшыся, усклалі на іх рукі. А Слова Божие пашыралася, і значна павялічвалася колькасць вучняў у Єрусаліме, і шмат святароў прыняло веру. Гэта Слова Божие. Милосердность Твоя, Пане, нехай буде над нами.
Читание першага послання святого апостола Петра. Умілаваныя, прыступаючы да Пана, жывога каменя, адкінутага людзьмі, але выбранага Богам, каштоўнага, і вы самі, як жывыя камені, будуйцеся ў дом духоўны, святарства святое, каб прыносіць духоўныя ахвяры, прыемныя Богу праз Езуса Хрыста. Бо сказано ў Пісанні: «Вось я кладу на Чыёне камень краевугольны, выбраны, каштоўны, і хто верыць у яго, не асароміцца». Таму для вас, веруючых, ён каштоўнасць, а для неверуючых камень, які адкінулі будаўнікі. Ён стаў галавою вугла, каменем спатыкнення і скалою спакусы. Яны спатыкаюцца аб яго, бо не пакараюцца слову. Дзеля гэтага яны і прызначаны. Вы ж выбраны народ, каралеўскае святарства, народ святы, люд узяты Богам ва ўласнасць, каб абвяшчаць цноты таго, хто паклікаў вас з цемры ў духоўнае святло сваё. Гэта Слово Божие. Я дорога і правда і життя, каже Пан. Ніхто не приходить до Отця інакш, як тільки праз мене. Алілуя, Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час Єсус сказав своїм учням: «Нехай не тревожится серце ваше. Верьте у Бога і у мене верьте. У домі Айца майго шмат святлиць. А калі б так не было, ці сказав би я вам, што іду падрыхтаваць месца для вас. І калі пайду і падрыхтую вам месца, прыйду зноў і забяру вас да сябе, каб і вы былі там, дзе я. А дарогу, куды я іду, вы ведаеце». Кажа яму Тамаш: «Пане, не ведаем, куды ідзеш, як жа можам ведаць дарогу?» Езус сказаў яму: «Я дарога і праўда і жыццё. Ніхто не прыходзіць да Айца інакш, як толькі праз мяне. Калі б вы ведалі мяне, ведалі б і Айца майго. І адгэтуль ужо яго ведаеце і бачылі». Філіп кажа яму: «Пане, пакажы нам Айца і хопіць нам». Адказаў яму Езус: «Філіпе, столькі часу я з вамі, а ты не ведаеш мяне? Хто мяне бачыў, бачыў і Айца. То чаму ты кажаш: пакажы мне Айца? Ці ты не верыш, што я у Айцу, а Отец ува мне? Словы, што я кажу вам, не ад сябе кажу, але Отец, які ува мне, Ён чыніць справы свае. Верьте мне, што я у Айцу, а Отец ува мне. А калі не, то верьте дзеля саміх учынкаў. Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто верыць у мяне, будзе рабіць учынкі, якія я раблю, і больше за іх зробіць, бо я іду да Айца майго». Гэта слова Пана.
Сядайте, хто може. Шмат. Нема такої можливості. Уміловані в Христі, брати і сестри, час Великодня – це той час, у яким ми з вами читаємо історію першого Костьола, познаємо, як віра у Єсуса Христа, як ця правда, яку Христос принес, розповсюджується, передається, народжається у серця інших людей. Сьогодні чуємо, як велика кількість учнів повеличилась. Кількість учнів тих, які йшли за Христом, які повірили словом апостолов, все більше і більше зростало. І сьогодні апостоли кажуть вельми важне слово, на яке сьогодні хотілося б, може, звернути увагу у цьому, якби напрямку повісти це наше сьогоднішнє розважання. Не гоже, щоб ми занедбали Божє Слово. Так сталося, що навіть велика кількість тих, які повірили у Христа, було причиною тому, що Боже Слово раптом якби ніби на другий план відходило. І тому, розуміючи, що цього нельзя, кажуть, не гоже цього чинити. Польський письменник, поет, бібліста Роман Бранштеттер так колись писав «Успомін свого дитинства». И он писал так. «Мой дед несколько дней перед смертью покинул для меня такий тестамент. Неспинно читай Біблію, казав він. Люби Біблію більше, чим батьків, більше, чим мене. Ніколи не розставайся з нею. А коли состареєш, то зрозумієш, що усі книжки, які ти догетуль прочитав, з'являються тільки слабим коментарем до этой одиной книги. Неспинно читай Біблію. Постоянно. Кожен день. Это вельми мудрое и важное слово. Бо не гоже, щоб ми занедбали Божє Слово. Вы ведаете, чому так важно это Божье Слово? Чому так важно, щоб ми брали у руки это Святое Писание? Тому що праз Його, праз это Слово мы познаем, кем есть Бог. Это вельми важно. Видите, мы можем ходить на Святую Мшу, молиться. Але коли не будем состракаться со Словом Божьим, то так направду мы не познаем, ким есть Бог. И это все может быть якби без Бога. А Євангелие нам вельми конкретно говорить, що життя без Бога – это смерть. Святий Ян в своїй Євангелії, 17 розділ, так пише. А вічне життя у тим, каб познали Тебе, одиного правдивого Бога, і того, кого Ти послав Єсуса Христа. Вічне життя у тим, каб познать Бога. І без познання Бога нема життя, але без познання Слова нема познання Бога. І тому тут гэта паміж собою вельми моцна звязана. Життя вічне у тим, каб ми познали Бога, які дає збавлення, але познання Його магчиме тільки праз познання Його Слова, у яким Він об'являється. І тому так само святий Геронім, думаю, не раз ви чули, ось так само це слово, таке вельми радикальне, вельми конкретне, яке каже, що неведення Святого Писання – це неведення Христа. Тому сьогодні, може, є добра нагода, щоб зробити на рахунок сумління відносно нашої, моєї особистої зустрічі з Божим Словом.
Бо менавіта быць хрысціянінам, гаварыць, што я знаю Хрыста, гэта значыць, чи хачу прыпадобніцца на яго. Калі яго не пазнаюць у тым пісанні, здаецца, трошки мінаецца сцэна. Таму нам неабходна, каб як хрысціяне мы будавалі вось гэты кантакт з Божым Словам, вялі з ім дыялог. І гэты дыялог мае такія два вымярэнні, на якія хацелася б сёння звярнуць увагу. Першае вымярэнне гэта моя асабістая сустрэча. Бо Святое Пісанне гэта пасланне да кожнага. І мы павінны чытаць Святое Пісанне не як штосьці, што мінулае, але вельмі канкрэтна, якое скіравана да мяне сёння. Паспрабуйце сёння, вярнуўшыся дадому, адкрыць чи успомніць тое, што мы сёння чулі на літургіі, або адкрыць сабе яшчэ раз пачытаць. І задаць сабе вось гэтае пытанне, што сёння канкрэтна Бог мне хоча сказаць? Якое пасланне Ён да мяне сёння канкрэтна кіруе? Бо гэта датычыць мяне, вось у такі спосаб. Гэта як бы першае вымярэнне дыялогу з Божым Словам. А другое гэта таксама Божае Слово, Святое Євангелле, Біблія. Гэта тое, што будуе супольнасць, будуе касцёл. І такім вымярэннем гэта з'яўляецца, напрыклад, урачыстае чытанне Слова Божага, літургія. Калі мы збіраемся вакол гэтага стала Божага Слова. Калі напаўняемся ім, калі нас прасякае, напаўняе. Вось гэтыя два вымярэнні вельмі важныя. Божае Слово, ведаеце, яно мае ў сабе, яно нязменнае. Ведаеце, усе ідэалогіі часамі якісьці, нашы памкненні, думкі, нашы нават суперідэі, яны прамінаюць з цягам часу, альбо стаюцца неактуальнымі. Тое, што калісьці было важным, сёння можа стацца, папросту ўжо нікому не цікавым. Але Божае Слово мае іншае вымярэнне, яна мае вымярэнне вечнасці. А гэта значыць, калі мы ім напоўненыя, прынясем у сабе таксама вось гэтая вечнасць. Жыццё вечнае ў тым, каб мы пазналі яго. Таму сёння святы Павел і кажа, яны спатыкаюцца таму, што непаслушныя Слову. Калі мы не будзем паслушнымі Слову Божаму, то вось гэта будзе, скажам так, наше жыццё не будзе плённым, можа, ў такі спосаб. У іншым яшчэ хацелася б узгадаць, падмацаваць гэта ўсе мае словамі Євангелля. Менавіта Євангелля Матвея, 7 раздзел, добра нам таксама знаны, дзе Езус кажа, таму кожны, хто слухае гэтыя словы мае і выконвае іх, будзе падобным да чалавека разумнага, які пабудаваў свой дом на скале. І наадварот, хто не выконвае, падобны да чалавека, які пабудаваў на пяску. Думаю, кожны з нас можа адчуць і зразумець вельмі лёгка, які дом выстаіць, калі так, як далей пан Езус там кажа, разлюцца рэкі, пойдуць дажджы, падзьмуе вецер і ударыць у гэты дом. Які дом застанецца трываць. Таму сёння можам сказаць, што Езус Христос заахвочвае, запрашае нам, кажучы, будьце мудрымі. Будьце мудрымі. Будуйце свой дом на скале. Гэта значыць, слухайце Слова. Кожнага дня імкніцеся яго выконваць. Таму вось гэты тэстамент Раману Бранштадтэру, який яму пакінуў дзядуля ягоны, думаю, вельмі актуальны, патрэбны кожнаму з нас. Прыпамінае, што кожнага дня чытайце Божае Слово, любіце яго больш за ўсіх, нават за бацькоў, нават і тых, хто нам здаецца вось гэты. Бо гэта Божае Слово дасць нам тую праўду, якую нам патрэбна.
Тады ўжо будзем заканчваць. Каханыя, ну і так на заканчэнне ўжо тады. І ведаеце, яшчэ аднесціся да Евангелія сённяшняй хацелася б. З 12 пакаленняў Ізраіля, якія выйшлі з егіпецкай зямлі і ішлі ў абяцаную вось гэтую зямлю, якую абяцаў ім Бог, адзін род, пакаленне Левія, святарскі род, не атрымаў надзелу зямлі. Усе атрымалі вось там, дзе пачалі жыць, будаваць, садзіць, развівацца. А святарскі род Левія не атрымаў нічога. І кніга Другозаконня так гаворыць, 10 раздзел. Сам Бог будзе тваім надзелам. Бог для левітаў, пасля гэтага роду, меў стаць іхнай надзеяй. Не ў іншым не пакладаць, а менавіта ў самым Богу. І сёння вось гэтыя словы, чи вось гэтая праўда, адносіцца таксама да слова Хрыста, які кажа: «Няхай не трывожыцца сэрца ваше». Сёння мы гэтыя словы чуем. «Няхай не трывожыцца сэрца ваше. Забяру вас да сябе, каб і вы былі там, дзе я». Пан Езус сёння вось да гэтага нас усіх заахвочвае, каб мы ў ім пакладалі надзею. Каб Бог стаў для нас тым прыстанішчам, тым домам, тым нашым абмураваннем, тое, што нас забяспечвае, тое, што надае эмоцыі, надзею. Менавіта ў ім хочам пакладаць надзею, а пазнаючы яго праз чытанне Божага Слова. У іншым яшчэ месцу таксама Роман Брат-Шатэр так распавядае, што кажа, у нашай сям'і ніхто не задаваў пытанне, дзе ёсць Святое Пісанне, бо ўсе дакладна ведалі, што Біблія з'яўляецца ў цэнтры. І кажа, як маленькі хлопчык яшчэ тады, калі видзеў, што мой тата альбо дзядуля бралі ў рукі Святое Пісанне, то тады у хаце запанавала цішыня. Нават кажа, я на пальчыках толькі хадзіў, каб не перашкодзіць дарослым напаўняцца гэтым жывым словам, якое дае жыццё вечнае. Няхай з нашых паліцаў, калі там яны стаяць, гэта слова можа перавандруе на нашыя, не ведаю, тыя бліжэй да нас сталы працоўныя, там, дзе мы папросту маем перад вачыма, каб яно стала для нас сапраўды тым жывым, дзейсным словам, якое перамінае наша жыццё, якое дадае нам адвагі ісці наперад і ведаць, што Бог сёння кажа нам: «Няхай не трывожыцца сэрца ваше, бо я памач з вами». Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, бачнага і нябачнага, адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народнага, ад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, ішоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, Девы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі апостольскі касцёл, і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Да Бога, які паяднаў нас з сабою у сваім умілаваным Сыне Езусе Хрысце, узнясём з удзячнасцю супольныя малітвы.
Молімся за святы касцёл, Христовае цела, каб усе яго вызнаўцы імкнуліся да святасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за біскупаў нашай краіны, каб іх пастырскія ініцыятывы служылі на карысць усяму народу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб еднасці і згодзе паміж народамі, каб спакой, які дае нам збаўца, запанаваў у сэрцах усіх людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія празмерна клапоцяцца аб сваім дабрабыце, каб яны ўмелі згаджацца з Божай воляй. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якіх дакарае сумленне, каб яны знайшлі спакой у сакраменце пакаяння і паяднання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут прысутных, каб удзел у святой мшы паглыбляў нашу еднасць з Богам і людзьмі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб дары жыцця вечнага для нашых блізкіх памерлых, у асаблівы спосаб даручаем Божай міласэрнасці Ядвігу, Тэафілія, Івана, Уладыслава і Сафію. Вечны адпачынак дай ім, Пане. Святого вечного нехай світить. Няхай адпачываюць у супакоі вечным. Молімся таксама за всю вялікую скаўскую сям'ю нашай парафіі Мінска і ўсёй Беларусі. Даручаем Богу ўсіх тых адказных шэфаў, якія прынимаюць адказнасць за выхаванне дзяцей і моладзі. Молімся за дзяцей і моладзь таксама, каб былі адкрытыя на тую педагогіку, якую нясе скаутынг. Ну і молімся таксама, каб тыя пэўныя планы, якія ёсць, таксама былі в якімся сэнсе таксама зрэалізаваныя, можа, у меншым выбярэнню, але тое, што мы хацелі бы зрабіць, каб яно было здзейснена. Таксама у цішыні нашых сэрца праставім Богу тыя просьбы, інтэнцыі, з якімі сёння мы прыходзім на Эўхарыстыю, кожны асабіста. І молімся аб захаванні нашай краіны і ўсяго свету ад пандэміі каранавірусу. Молімся аб дары здароўя для хворых, дары жыцця вечнага для тых, хто адышоў з гэтага свету, міласэрнасць Божую для тых, хто, можа, не змог паяднацца з Христом перад смерцю. І молімся таксама аб патрэбных ласках і дарах узмацнення для медыкаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, Ты праз смерць і воскресення свайго Сына заключыў запавет з чалавецтвам. Выслухай нашай малітвы і кіруй намі, каб нашы ўчынкі заўсёды былі згодныя з верай, якую мы вызнаём. Праз Хрыста, Пана нашага. Моц моя Тебе спевать я буду, бо Ты мой Пан, моя надея, доверяю Тебе и не боюся. Моц моя Тебе спевать я буду, бо Ты мой Пан, моя надея, доверяю Тебе и не
Брати і сестри, каб мою і вашу віру прийняв Бог Отець Усімогутний. Пані наш Боже, Ти створив хліб і віно, кап'яни підтримливі наше земне життя. Учини, кап'яни стали для нас сакраментом, який дає життя вічне, праз Христа Пана нашого. Amen. Пан з вами. З Духом Твоїм. Угору серце. Зносимі до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христос быў ахвяраваны як нашая Пасха. Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спявае Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Благословляй Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усімагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе наму, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавета, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчання грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Тваё воскресенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Вспоминаючи смерць і з мертвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, про касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэушам, біскупамі дапаможнымі Юрыем Аляксандрам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твой ласка дышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй,
со святым Юзефом и Иобранником, со святыми апостолами, с нашими заступниками святым Яном, святым Максимилианом, заступниками наших скаутских одинок и усими святыми, які спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе Божо і чо всемогутны, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими и ими з'являемся, тому осмелимся казать. Отче наш, который есть у небе, святися во имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокої дні наші, да поможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були завжди вольні від граху і заховані до всілякого неспокою. Чекали сповнення щасливої надії і прийстя збавця нашого Єзуса Христа. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши и на веру Костела Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить их супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, одари нас упокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу. Щасливе, покликане на вечеру ягону. Пане, я не вартий, каб ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Я сапраўдная виноградная лоза, а ви галіни. Хто триває ува мне, а я у ім, той приносить багатий плод. Аллилуйя.
Помолимся. Просим Тебе, Боже, да поможи милостиво Твоему народу, який Ты умацовал найсвятейшим сакраментом, и ученика пьон, покинувши старую греховность, перешою до нового життя у цнота, праз Христа Пана нашого. Ласка, ще послухайте душпастерських об'явів. На пятую великодную неделю так сама некалькі тут зваротаў ад рады наших біскупаў. Па-першае, шчыра ўсім вам дзякуем за супольную сённяшнюю малітву. Дзякуем тым, хто падрыхтаваў гэтую Эўхарыстыю, гэтую святую імшу, за актыўны ўдзел усіх тых, хто дапамагаў нам у перажыцці гэтай літургіі. Дзякуем за ахвяры, які складаеце, за ўсялякую аказаную дапамогу, за прыбіранне капліцы, і таксама, як і ў мінулым тыдні, запрашаем далучыцца да гэтай важнай справы, хто хацеў бы таксама якісьці адзін з днёў правесці дэзінфекцыю нашай каплічак, і ласка, за кожную дапамогу будзем вам удзячныя, яна вельмі патрэбная. Асабліва дзякуем за ахвяры, які складаеце на справу будовы нашага касцёла, як заўсёды пасля святой імшы можна будзе гэта і сёння ўчыніць. Хай добры Бог кожнаму з нас узнагародзіць. А на гэтым тыдні ў літургіі мы адзначаем у сераду 13 мая успамін Маці Божай Фацімскай. 14 мая ў чацвер свята святога Матвея Апостола, а ў суботу 16 мая успамін святога Андрэя Баболі, святара і мучаніка. Праз увесь месяц май штодня ў капліцы перад вечаровай святой імшой, прыкладна ў 18:45, адбываецца маёвае набажэнства да Найсвяцейшай Панны Марыі. У нядзелю гэтае набажэнства адбываецца пасля святой імшы о 18 гадзіне. 14 мая папа Францішак заахвочвае да супольнай малітвы, посту і чынкаў міласэрнасці ў інтэнцыі выбаўлення пандэміі каранавіруса і перадолення яго наступстваў. Больш падрабязна яшчэ за хвіліну трошкі распавядзем. Хацелася б ўжо зазначыць вось гэты дзень, чацвер, 14 мая. Кожны аўторак у капліцы 19 гадзіне адбываецца набажэнства праз заступніца святого Антонія Падуанскага. Кожную сераду запрашаем на набажэнства да святога Юзафа. Усім юбілятам, імяніннікам, якія надыходжу тыдня, які будуць святкаваць якісь свае святы, складаем найлепшае пажаданне Божага благаслаўлення, здароўя і ўсіх патрэбных ласкаў. Ну а цяпер ласка яшчэ паслухайце пэўныя аб'явы чи звароты. Першая гэта інфармацыя ад дабрачыннай каталіцкай арганізацыі Карітас Мінска-Магілёўскай архідыцэзіі, якая заклікае да актыўнага супрацоўніцтва ў арганізацыі экстрэннай дапамогі ў перыяд пандэміі каранавіруса. Толькі аб'яднаўшы нашыя намаганні, мы зможам супрацьстаяць распаўсюджванню інфекцыі і дапамагчы тым людзям, якія найбольш пацярпелі ад сучаснай сітуацыі. У рамках адпаведнага праекту Карітас мае магчымасць аказаць разнастайную дапамогу медычным і сацыяльным установам, валанцёрскім рухам, асобным грамадзянам, якія аказаліся ў цяжкай жыццёвай сітуацыі ў сувязі з пандэміяй. Карітас можа бясплатна дапамагчы дробным медычным інвентаром, сродкамі індывідуальнай абароны, асабліва гігіены, дэзінфекцыі, прадуктамі харчавання і іншымі. Разам з тым мы усведамляем, што мы не ў стане ўбачыць усе наяўныя патрэбы і працуем толькі з тымі арганізацыямі і грамадзянамі, якія звяртаюцца да нас непасрэдна. Сёння нам, як ніколі, патрэбная ваша, перш за ўсё, арганізацыйная дапамога у выяўленні гэтых патрэбаў, якія ўзнікаюць у сувязі з цяперашняй сітуацыяй. Мы сыходзім з таго, што менавіта вам найбольш вядомы альбо могуць стаць вядомымі канкрэтныя праблемы на тэрыторыі вашай парафіі, у рашэнні которых Карітас мог бы ўзяць удзел. Мы імкнемся да таго, каб усе сродкі і магчымасці, якія мы збіраем з мэтай барацьбы з каранавірусам, былі выкарыстаны як найбольш эфектыўна.
мэтанакіравана і прынеслі карысны плён у справе захавання здароўя нашых суайчыннікаў. Вы можаце аказаць каштоўнае садзенне ў змаганні з каранавіруснай інфекцыяй рознымі спосабамі. Гэта вельмі важна, калі побач з вамі ёсць тыя людзі, якія ёсць у патрэбе, якія самі не даюць рады ў гэты складаны час. Калі ласка, альбо на нас звярніцеся, альбо беспасрэдна пакіруйце гэтых людзей у Карітас, дайце ім намеры, тэлефоны, так каб яны маглі патэлефанаваць і распавесці таксама гэтыя свае патрэбы. Таму, калі ёсць патрэбы ў медычных установах, якісьці валанцёрскіх рухах, групах, альбо таксама знаеце людзей, патрабуючых, калі ласка, не будзьце абыякавымі, але таксама скіруйце іх, каб яны маглі атрымаць дапамогу. Таксама сёння пастаянная рада канферэнцыі каталіцкіх біскупаў у Беларусі кіруе два звароты, калі ласка, іх паслухайце. Першы адносна стагоддзя з дня нараджэння святага Яна Паўла II, якому 18 мая бягучага года спаўняецца 100 гадоў. Гэты юбілей мы планавалі узбагаціць агульнабеларускай пілігрымкай у Рым, каб маліцца перад рэліквіямі вялікага папы, які моцна любіў Беларусь, адрадзіў структуры каталіцкага касцёла на нашай бацькаўшчыне і духоўна яе падтрымліваў. Пастаянная рада канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі звяртаецца да ўсіх парафій і манаскіх супольнасцяў з прапановай у 6-ту велікодную нядзелю 17 мая альбо 18 мая адзначыць юбілей стагоддзя з дня нараджэння святога Яна Паўла II і правесці адмысловыя набажэнствы падзякі Пану Богу за папу, дадзенага ў адпаведны час Божым провідам. Такім чынам, беларускія католікі змогуць праявіць малітоўную салідарнасць з усім каталіцкім светам і з папам Францішкам, які ў 18 мая будзе маліцца перад рэліквіямі святога Яна Паўла II у ватыканскай базіліцы святога Пятра. У нашай парафіі вось гэтая малітоўная сувязь будзем праводзіць у першую чаргу 17 мая у нядзелю, але таксама напэўна памолімся і 18 мая па нядзелу. І другі зварот, калі ласка, яшчэ паслухайце. Высокі камітэт па чалавечым братэрстве 2 мая гэтага года заклікаў вернікаў усіх рэлігій да супольнай малітвы, посту і ўчынкаў міласэрнасці 14 мая ў інтэнцыі выбаўлення пандэміі каранавірусу і пераадолення яго наступстваў. Святы Отец Францішак, кажучы, што малітва мае універсальную каштоўнасць, падтрымаў гэтую ініцыятыву, каб прасіць Бога дапамагчы чалавецтву перамагчы гэтую небяспечную эпідэмію. Пастаянная рада канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі далучаецца да падтрыманай папам Францішка ініцыятывы Высокага камітэту па чалавечым братэрстве і заклікае 14 мая ва ўсіх парафіях правесці адмысловае набажэнства, а таксама заахвочвае вернікаў да посту і ўчынкаў міласэрнасці. На супольную малітву, пост і ўчынкі міласэрнасці ў тэнцыі выбаўлення ад пандэміі каранавірусу і пераадолення яго наступстваў усіх вернікаў ад усяго сэрца благаслаўляе. У імя Отца і Сына і Духа Святога. Амен. Таму заахвочваем у бліжэйшы чацвер, 14 мая, у сабе адпаведны спосаб далучыцца да гэтай ініцыятывы, ахвяраць малітву, пост, учынкі міласэрнасці, каб добры Бог захаваў наш край і ўвесь свет ад пандэміі каранавірусу. Дзякую яшчэ ўсім раз за сённяшнюю супольную малітву. Няхай добры Бог кожнаму з вас благаслаўляе на гэты час, на гэты сённяшні дзень. Жадаем смачнага абеду таксама ўсім. І да сустрэчы. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Святый Архангеле Михаиле, бережи нас у змаганні,
будь нам обороной, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить пан Бог, а ти, князю войска небесна, могутністю Божой, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Найсвятейшее серце Єзуса, беззаганне серце Марії, святий Архангеле Михайле, Молися за нас.